У апошнія дні мне давялося пачуць нямала гісторыяў пра рэалію беларускіх турмах. За гады працы з тэмай палітвязняў Беларусі я неаднаразова чула пра нечалавечыя ўмовы ўтрымання, пра пазбаўленне ежы і сну, пра доўгае знаходжанне ў перапоўненых камерах, пра поўную ізаляцыю, псіхалагічны ціск, пагрозы, запалохванне. І, канешне, асабліва балюча ўсё гэта чуць для мяне з вуснаў мужа, які правёў у гэтым пекле 5 гадоў. За апошнія гады Сергей страціў палову вагі. Шмат сутак ён правёў у ШИЗА пры нечалавечым холадзе. Да яго не пускалі ні адвакатаў, ні медыкаў. І, канешне, я шчаслівая, што мой муж выжыў пасля гэтых катаванняў. Але, на жаль, мы памятаем, што гэта ўдаецца не ўсім. Больш за 2 гады яго трымалі ў поўнай невядомасці. Ён не атрымліваў ніводнага ліста ад уласнай дачкі. Яго пераконвалі, што пра яго ўсе забыліся, пакуль я дзень за днём не выпускала яго фота з рук. Як мінімум 8 чалавек у Беларусі застаюцца ў рэжыме інкамунікада. І падобная ізаляцыя толькі адзін з мноства спосабаў псіхалагічнага гвалту, з якім сутыкаюцца палітвязні. Гэта недапушчальна. Ніводны чалавек не заслугоўвае такіх пакутаў. І сённяшні дзень яшчэ адзін напамін, што палітвязні маюць патрэбу ў нашай падтрымцы і салідарнасці. Мы працягваем упарта працаваць са Злучанымі Штатамі і іншымі краінамі, каб людзі выходзілі на волю. Але кожны чалавек мае магчымасць рабіць крокі дзеля вызвалення людзей. Калі гэта бяспечна для вас, дапамагайце фінансава, удзельнічайце ў акцыях, распавядайце міжнароднай супольнасці пра тое, што адбываецца ў Беларусі. І працягвайце пісаць лісты, бо многім палітвязням іх перадаюць, і словы падтрымкі могуць стаць іх апорай. Кожны ваш учынак мае значэнне. Калі б мы здаліся, мой муж не быў бы сёння разам з дзецьмі. Ён жывы доказ таго, што наша праца недарэмная і як ніколі патрэбная.